Пазер'е – гэта сапраўдны цуд, таму што яно ўсё ўпрыгожана рознымі перлінамі, азёры, цікавыя месцы і, канешне ж, фантастычныя гісторыі. А яшчэ, што важна, гэта людзі, якія жывуць тут і захоўваюць гэтыя гісторыі. Мяне завуць Александр, я краязнаўца, экскурсавод. І буду знаёміць вас з нашым беларускім пазер'ем. Сёння мы ў цікавым мястэчку Ахрэмаўцы і пазнаёмімся з чалавекам, які ведае пра гэта месца больш, чым я. Ну і вось адной з захавальніц таксама спадчыны з'яўляецца Вольга, якая якраз знае пра гэта мястэчка, а ўсё, а можа нават больш, раскажа, думаю, нам сёння таямнічыя розныя факты. Добры дзень, Вольга. Привет, Саша. Чаму вось менавіта Ахрэмаўцы? Чаму тут і чаму табе захацелася займацца гэтай гісторыяй? Чаму Ахрэмаўцы? Ну, канешне, таму што я тут нарадзілася. Таму што гэта моя вёска, гэта мае карані, і я патрэбна на сваім месцы. Слухай, Воль, а вось мы заязджалі, да? Таблічка стаіць на ўездзе Ахрэмаўцы. Мы з табой прыйшлі ў адзін з першых аб'ектаў, а парк завецца Бельмонты. Мы, можа, заблукалі? Так, нічога мы не заблукалі. Увогуле, у 1976 годзе аб'ядналіся дзве вёскі – Ахрэмаўцы і Бельмонты. Непасрэдна тая, якая была Бельмонтамі, стала зараз называцца Ахрэмаўцы. Гэта такая асабістая кропачка напаміна пра тое, што калісьці існавалі Бельмонты, яны былі вельмі цікавай мясцовасцю, яны былі вельмі знатныя і, канешне, вам патрэбна вывучыць іх гісторыю. Слухай, а які аб'ём? Якая тут прастора, плошча? Увогуле, гэта другі па памерах парку Рэспубліцы Беларусь. Цікавы гістарычны факт, што іменне прыдбаў Ян Аўгуст Гільзен у гульні ў карты. Ёсць яшчэ адна вераятнасць, што ён яго набыў проста купіўшы. Але захаваліся сведчанні аб тым, колькі яно каштавала. Калі вы прыедзеце ў Бельмонты, то вы пачуеце гэтую суму. Наступнымі ўладальнікамі гэтага імення, як вы лічыце, хто стаў? Канешне, гэта не беларускі род, але вельмі значны ў Беларусі. Італьянскі граф Нікола Мануцци надбаў гэтую зямлю ў Гільзенаў. І менавіта ён развіў гэтую сядзібу і зрабіў тут гэты парк. Слухай, а вось што ўвогуле гэтыя Мануцци забыліся? Як бы з Італіі, да? А тут апынуліся ў нас. Так, насамрэч, гэта вельмі цікавая справа. Таму што Нікола Мануцци, ён быў такі вельмі цікавы чалавек. Ён, як нехта казаў, такі трыху авантурыст. І у яго у сябрах было шмат знатных дзеячаў культуры, гістарычных дзеячаў. Так? Напрыклад, апошні кароль Рэчы Паспалітай Станіслаў Аўгуст Панятоўскі быў яго сябрам. І непасрэдна праз яго ён надбаў гэтыя землі. Дык вось наш Нікола Мануцци, аб якім зараз ідзе рэч, ён атрымаў сабе ў жоны былую любоўніцу Станіслава Аўгуста Панятоўскага. І як цікавы такі факт, ёсць такая здагадка паміж мясцовымі жыхарамі, што дзіця, якое нарадзілася потым у гэтым браке, Станіслав Панятоўскі з'яўляецца яго бацькам. На тэрыторыі былых Бельмонт знаходзілася стары могільнік. І на гэтым могільніку была пабудавана ў 1858 годзе капліца-ўсыпальніца рода Плятараў. Менавіта апошні ўладальнік гэтага імення Фелікс Ігнацевіч Плятар быў захаваны непасрэдна ў гэтай капліцы ў радавой крыпце. Непасрэдна на гэтым здымку мы можам з вамі пабачыць тую калону, якая ішла ад Браслаўскага касцёла, бо ён памёр па дарозе, калі ехаў у сваё шаноўнае іменне, якое ён вельмі любіў. Непасрэдна так выглядала вуліца каля касцёла, і гэта 6 калоны з Феліксам Ігнацевічам Плятарам у апошні путь. Мы знаходзімся на тэрыторыі касцёла, які быў прыбудаваны да асноўнага палаца. Зараз, канешне, былога будынка касцёла мы не зможам з вамі пабачыць, але сіламі мясцовых вернікаў быў пабудаваны новы касцёл, які адкрыў свае дзверы для мясцовых жыхароў. І зноў яшчэ адзін цікавы факт. Тое, што калі гэта іменне разбіралі на стройматэрыялы, да яго быў яшчэ прыбудаваны дзеячы касцёл. І калі разабралі гэты касцёл, местныя жыхары кажуць, што званы былі закапаныя дзесьці ў парку. І па сённяшні дзень вераць у тое, што гэтыя званы калісьці зазвіняць зноў на
калакольні нашага новага касцёла. І гэта ўсё, што засталося. Так, Саша, на жаль, так атрымалася, што ў 50-е гады пасля вайны людзям было сказана разбіраць на стройматэрыялы ўсё гэта іменне, якое захоўвалася. Слухай, мы ж на пазер'і ўсё ж такі, да? Таму без вады ніяк. Вось тут нейкі прыгожы такі пруд, што гэта за сістэма была такая вось? Так, вада на паазер'і увогуле усюды. І гэта сістэма прудоў яшчэ графскіх, якія паміж сабой злучаны. І цікавы такі факт, што гэтыя пруды, яны паміж сабой злучаны так, што у цэнтры знаходзіцца круглы такі востраў, на якім знаходзілася беседка, і заўсёды граў аркестр, і графіня прыходзіла і слухала музыку, і такое было, як зараз вельмі модна, да? Расслабленне, дзень. Так, такія крутыя імпрэзы былі. Так, канешне. А калі мы пойдзем уперад, то за намі ззаду знаходзіцца возера Дрывяты. І калі тут стаяў яшчэ былы маёнтак, то ад маёнтка ішла такая просека, прямо такая шыкоўная, і можна было выйсці на балкон і бачыць гэтае возера. Паважаныя сябры, мы развітваемся з гэтым месцам і шпацыруем далей. А слухай, а што-небудзь увогуле тут ёсць, як-небудзь жывець гэта месца? Канешне, гэта месца яшчэ як жыве. І ў жніўні вы можаце гэта пабачыць сваімі вачамі. Запрашаем вас на наш Бяльмонтскі фэст. Слухай, ну вось мы ў нейкай новай лакацыі, больш такой маляўнічай, штосьці захавалася. Што гэта за месца? Так, гэта такая маляўнічая лакацыя. Усе тут астанаўліваюцца, робяць нейкія фотаздымкі. Гэта нашы бяльмонтскія могілкі. Менавіта тут знайшоў свой апошні прытулак Фелікс Ігнацьевіч Плятар, апошні ўладальнік Бяльмонт. Парка, дзе мы былі, і той усадьбы, і ўсяго, што тут увогуле мы можам пабачыць. Слухай, так ёсць месца пахавання, дзе ён пахаваны? Так, ёсць месца, дзе ён пахаваны. Гэта фамільная крыпта, якая знаходзіцца пад капліцай, якая знаходзіцца на гэтых могілках. А можа яшчэ тут што цікавае, хтосьці знакаміты можа пахаваны? Так, ёсць яшчэ цікавыя пахаванні, таму запрашаю вас са мной. Зараз мы можам з вами пабачыць астаткі крыпт, якія былі на пачатку гэтых могілак. І адной з найбольш прыцягальных будзе крыпта роду Сальмановічы. Менавіта ў Сальмановічы Ян Аўгуст Гільзен калісьці набыў гэтае іменне Бяльмонты. Менавіта гэты род валодаў гэтай зямлёй до таго, як стала Бяльмонтамі. На пачатку гэтая мясціна называлася Двор Альгердаўшчына. А зараз я цябе запрашаю і ўсіх у мой музейны куток. Ольга, дзе мы зараз апынуліся? Ну, канешне, мы апынуліся ў музейным кутку. Я, дарэчы, казала раней пра тое, што ў Фелікса Ігнацьевіча Плятара таксама існаваў такі музей. І я, насамрэч, вырашыла, што у Бяльмонтах павінен быць музей, бо дастаткова цікавых рэчаў, і мясцовасць дазваляе пра гэта казаць.